У эфіры «Рацыя», мяне завуць Яўген Валошын. Па-мойму, на беларускай тэрыторыі у адносна хуткім часе можа ўспыхнуць вайна, а таксама ёсць перспектывы міжусобіцаў. І вось што тычыцца рэжыма Лукашэнкі, ёсць мала інфармацыі, якія працэсы там адбываюцца. Таму сёння мы выйшлі на сувязь з чалавекам, які можа мець інсайды з Беларусі. І я вітаю экс-міністра, дасведчанага дыпламата, кіраўніка НАУ, чальца аб'яднанага пераходнага кабінета Паўла Латушко. Вітаю вас. Рацыя. Спадар Павел, здаецца, што такая знішальная вайна на беларускай тэрыторыі, яна ўжо немінучая. Першы варыянт – гэта правакацыя ў бок адной з краін НАТО, пра гэта сёння шмат гавораць. А другі варыянт – гэта паўторны напад на Украіну з беларускай тэрыторыі. У разе саслаблення Украіны, што вы пра гэта думаеце, пра такую перспектыву? Хацелася б верыць у адваротнае, што ўсё ж такі гэта не адбудзецца, бо датычыцца беларусаў, нашых беларусаў, грамадзянаў нашай краіны. Але калі мы паглядзім, да чаго рыхтуецца рэжым Лукашэнкі, то сапраўды ўзнікае шмат пытанняў. Хаця ж бы паўстання гэтых вучэбна-баявых цэнтраў на тэрыторыі Беларусі, як мінімум у Гродзенскай вобласці, таксама у Баранавічах, з'яўлення вайсковых адзінак супрацьпаветранай абароны, адпаведных такіх як у Лунінцы, у Зябраўцы, таксама сведчаннем таго, што фактычна Расійская Федэрацыя пад выглядам вучэбных цэнтраў альбо запасных нейкіх пунктаў супрацьпаветранай абароны стварае базу для вайсковых аб'ектаў, для вайсковых базаў, правільна сказаць было бы так. Таму, калі ўзнікнець пытанне разгортвання расійскіх войскаў на тэрыторыі Беларусі, то ёсць ужо і дадатковыя апорныя пункты для гэтага разгортвання. Аджыццяўляецца таксама, і мы бачым з вами, перманентныя трэніроўкі, зборы, вайсковыя вучэнні, баявыя зладжванні на тэрыторыі Беларусі. Яны ўжо не скончваюцца больш чым за 1,5 гады. Беларускія вайсковыя накіроўваюцца на тэрыторыю Расійскай Федэрацыі. Апошні вылет беларускіх вайскоўцаў, які мае на мэце падрыхтаваць спецыялістаў па розных накірунках на падставах вопыта, досведу расійскай арміі удзелу ў вайне супраць Украіны. Так што тут мы бачым абсалютна сістэмныя, падтрыманыя фінансамі, у рэалізацыі рэальных дзеянняў крокі, скіраваныя да таго, каб падрыхтаваць краіну да вайны. Я б яшчэ згадаў вось гэтае новае падраздзяленне спецназу, дзе рэальныя штурмавікі, вагнераўцы так і рыхтуюць штурмавікоў, што это для імаверных правакацый. Я бы згадаў недаўні артыкул у газеце «Більд», што на захадзе ўжо поўным ходам рыхтуюцца, а газета «Більд», хоць гэта і таблоід, это тое выданне, якое незадоўга, за тыдні да вось гэтага нападу Расіі з беларускай тэрыторыі на Украіну, яны паказалі все накірункі нападу, таму б я сур'ёзна да гэтага ставіўся. Развіваючы вашу думку, калі мы кажам пра дзеянні Карпенкова, які з'яўляецца камандуючым унутраных войскаў Беларусі, намеснікам міністра ўнутраных спраў, гэта такі беларускі Прыгожин. Мы падрыхтавалі адпаведны матэрыял, які размешчаны на нашым сайце і на YouTube-канале. Фактычна 1500 штыкоў ён уже мае пад сваім кіраваннем. Гэта спецыяльныя падраздзяленні, якія знаходзяцца ў усіх рэгіянальных цэнтрах Беларусі, таксама у Астраўцы. І у гэтых спецпадраздзяленнях інкарпараваны менавіта служачыя, военнослужачыя Вагнера. Дарэчы, адным з саветнікаў, правай рукой Карпенкова з'яўляецца адзін з вышэйшых афіцэраў менавіта групоўкі Вагнер. Так што Прыгожин гэта таксама такі баявы інструмент, баявая сіла, але пытанне ўзнікае у інтарэсах каго ён можа дзейнічаць. Ці будзе ён дзейнічаць у інтарэсах Лукашэнкі, ці будзе дзейнічаць у інтарэсах Расіі. Гледзячы на яго погляды прарасійскія, то сапраўды ён хутчэй гатовы будзе выканаць загад з Крымля. Бо яшчэ за часоў працы яго кіраўніком беларускага гестапа Губопіка у кабінетах Губопіка з'явіліся расійскія сцягі. Зараз над спецпадраздзяленнямі ў рэгіёнах краіны, якімі ён кіруе, таксама ўзнятыя сцягі Вагнера. Гэта чалавек, які падтрымліваецца рускай праваслаўнай царквой, і гэта чалавек, які вакол сябе стварыў нават прапагандысцкую групоўку, якую уваходзяць такія знаныя нам асобы, як Азаронак, ці Гігін, Шпакоўскі і іншыя, якія фінансуюцца з тэрыторыі Расійскай Федэрацыі.
Федерации. Так что у нейкай ситуации он может быть скарыстаны ў інтарэсах менавіта Москвы. Что тычыцца публікацыі Біл, да, Біл напісаў сцэнарый магчымага стварэння калідору у накірунку Калінінградскай области, Сувальскага калідору. Мы чулі з вами таксама заявы намесніка Вальфовича Паўла Муравейкі, першага намесніка дзяржсакратара Савета Бяспекі, які сказаў, што нам аб'яўлена эканамічная вайна, і ў сувязі з гэтым мы маем усе правы, каб прарубіць калідор праз тэрыторыю Літвы на балтыйскія порты, напрыклад. Ну, і калі Вальфович, напрыклад, заявляе пра тое, што агрэсіўная рыторыка краінаў захада прымушае нас апрацоўваць вось новую военную дактрыну. Прабачце, дзе ён чуў гэту агрэсіўную рыторыку? Хто заявіў з краінаў НАТО альбо Еўрапейскага Саюза, што плануе напасці на тэрыторыю Беларусі? Хоць одно слово няхай прывядзе. Можа, ён мае дадзеныя выведкі беларускай, якая здабыла нейкія сакрэтныя планы НАТО з Бруссель. Ну, няхай пакажуць гэтыя дадзеныя, але ніхто гэтага не паказвае, але ён дзейнічае ў інфармацыйнай прасторы Рэспублікі Беларусь. І тут можна хлусіць, плясці што заўгодна. Да? Вось ён гэтым займаецца. Тое самае і Лукашенко, калі ён кажа, што ў нас з'явіліся новыя вызовы, выклікі, гэта выклікі на мяжы, выклікі правакацыі на мяжы і гэтак далей. Прабачце, а хто стварыў гэтыя праблемы на мяжы Еўрапейскага Саюза? Менавіта сам жа Лукашенко, які з 2021 года пачаў неаб'яўленую гібридную вайну з выкарыстаннем нелегальных мігрантаў супраць суседзяў Беларусі, Польшы, Літвы і Латвіі, дэстабілізуючы сітуацыю на мяжы, калі кожны год десяткі тысяч, не тысячы нелегальных мігрантаў, пачынаючы з 21 года, спрабуюць патрапіць на тэрыторыю Еўрапейскага Саюза. І зараз яны нам расказваюць пра тое, што з'явіліся нейкія дадатковыя пагрозы. А яшчэ асабліва мяне, конечно, здзівіла, што вось мы размясцілі тактычна ядерную зброю на тэрыторыі Беларусі, таму што Польша плануе размясціць ядерную зброю. Прабачце, так яна плануе ці размясціла? Вы ўжо размясцілі ядерную зброю. І хто? Лукашенко кажа, вось все больш і больш мова сілы гучыць у міжнароднай палітыцы. Мова сілы гучыць? А хто пачаў вайну? Вайну пачала Расія пры падтрымцы рэжыма Лукашэнкі супраць незалежнай суверэннай дзяржавы. Дэстабілізавала сітуацыю ў рэгіёне. Рацыя. Спадар Павел, вы ўжо сёння згадалі гэтую вось групіроўку Карпянкова-Вальфовича. Я лічу, што пуцінска-сталінісцкую групіроўку. Як вы думаеце, ці адбудзецца ў Беларусі міжусобіца? Ці зацікаўленая Расія скінуць Лукашэнку? Ці пачнецца вось такая ўнутраная вайна? Ну, мы з вами зараз уже наглядаем некаторыя працэсы, якія адбываюцца ў кіраўніцтве вакол Лукашэнкі. Ён адбывае гэту перагрупіроўку з акцэнтам на ўзмацненне ролі КДБ. Той же пераход у парламент Сергіенкі і магчымае прызначэнне Церцеля кіраўніком адміністрацыі Лукашэнкі. Калі так адбудзецца, гэта все будзе сведчаннем узмацнення ролі КДБ ў Беларусі. Таму што Лукашенко лічыць, што менавіта гэтая структура ў першую чаргу будзе гатовая бараніць яго інтарэсаў, яго улады. Ён зачысціў КДБ пасля падзеяў 2020 года, потому што і там былі хістанні, яны не былі яўнымі, але там была пауза, калі кіраўніцтва КДБ фактычна чакала, куды павернецца сітуацыя. Ну і з пункту гледжання логікі функцыянавання гэтай сістэмы, яна у меншай ступені прарасійская, чым іншыя структуры. Я не буду тут ідэалізаваць, да, што, конечно, там хапае маскоўскіх агентаў больш за галаву, але ўсё ж такі яны як бы павінны дбаць пра інтарэсы Лукашэнкі. Таму ён на гэта разлічвае. Што тычыцца сітуацыі ўвогуле ў Беларусі ўнутранай, мы бачым, што фактычна стартавала выбарчы перыяд. Назовем яго так. Ён можа максімальна прадоўжыцца 1,5 гады да выбараў прэзідэнта ў 2025 годзе ў ліпені, альбо мінімальна 1 год.
калі Лукашенко у першы раз у гісторыі, бо ён ніколі такога не рабіў, вырашыць прызначыць датэрміновыя ранейшыя выбары, напрыклад, 25 лютага 2025 года. Значыцца, нам застаўся фактычна 1 год. Першы этап гэтых выбараў, не выбараў без выбараў, альбо, як я кажу, адзіны дзень прызначэння дэпутатаў адбудзецца 25 лютага. І вось, калі мы нават уже глядзім з вами на спісы кандыдатаў у палатку, то мы бачым, што это ўвогуле, усе гэтыя выбары фальсіфікаваліся, падтасоўваліся, але ў гэтай сітуацыі, калі па кожнай акрузе бадай жа па 2 кандыдаты, зразумела, што адзін кандыдат уже абраны, бо ён зацверджаны Лукашэнкам. Але вось што будзе адбывацца пазней. І тут цікава. Цікава ў тым, што адпаведна з Канстытуцыяй, якую сам Лукашенко напісаў, сам жа прагаласаваў і прыняў, і плануецца адбыцца першае паседжанне Усебеларускага народнага схода. І будзе абраны старшыня Усебеларускага народнага схода. І давайте падумаем. Усебеларускі народны сход. І хто ж яго будзе ўзначальваць? Няўжо Лукашенко аддаць гэтую пасаду Качанавай? Можа, я памыляюся, можа, мне гледачы таксама нам у каментарах напішуць, але мне падаецца абсалютна ясным, зразумелым, што агульна усебеларускі народны сход павінен узначаліць Лукашенко. Значыць, ён будзе мець 2 пасады. Одну пасаду, якая вакантная, але ён узурпаваў, гэта пасада прэзідэнта, і другую пасаду, дзе ён сам выберацца старшынёй гэта Усебеларускага народнага сходу. У нас увогуле ствараецца такая вельмі дзіўная сістэма кіравання. 3 палаты парламента, бо палатка ёсць Савет Рэспублікі, і яшчэ Усебеларускі народны сход, і 2 прэзідэнты. І фактычна 3 нават асобы выканаўчай улады. Гэта прэм'ер-міністр, прэзідэнт, гэта выканаўчая ўлада і яшчэ старшыня Усебеларускага народнага сходу. Все хочу яго называць агульнабеларускі, Усебеларускі народны сход. Вось, значыцца, дваўладдзе такое будзе. Усебеларускі народны сход можа аб'явіць імпічмент прэзідэнту. Таму таксама лагічна, што Лукашенко яго ўзначаліць. Пасля гэтага павінны адбыцца выбары. І вось тут узнікае пытанне, пойдзе Лукашенко на чарговы 15-й тэрмін абрання. Я лічу, ведаючы яго характар, конечно, ён не адмовіцца ад улады. Ён будзе рабіць усё, каб да апошняга дня трымацца гэтымі сінімі пальцамі за гэтую уладу. Але можа быць такі запасны варыянт, калі ён паставіць на кагосьці, каму ён можа давяраць. А каму ён можа давяраць? Ён сустракаўся з Назарбаевым. Ён дыскутаваў сітуацыю ў Казахстане. Мы бачым, што нават помнікі Назарбаеву знеслі. Ўсё адмянілі, все прывілегіі і льготы для Назарбаева. Таму ён не хоча ствараць такую крытычную сітуацыю ў Казахстане, і ён можа тэарэтычна аддаць гэтую пасаду Віктору Лукашенку. Трэці сцэнар – гэта калі Крэмль захоча паставіць свайго чалавека на пасаду прэзідэнта. І тут узнікае канфлікт, конечно, з Лукашэнкам, і гэта будзе дэстабілізаваць гэтую сітуацыю. Я бы не выключаў, што Крэмль будзе мець жаданне паставіць свайго кандыдата, каб яшчэ больш шчыльна кантраляваць Лукашенко. І, зразумела, стратэгічная мэта Крамля – гэта акупацыя Беларусі, інкарпарацыя Беларусі ўжо фармальная, у нейкай перспектыве некалькіх гадоў. Калі Путін так робіць з Украіны, мы бачым, ён гатовы ахвяраваць жыццямі рускіх, кідаючы іх на смерць, то ён зробіць усё, каб зрабіць гэта з Беларусі, толькі, конечно, не выкарыстоўваючы ваенныя сродкі. Я правильно вас разумею, што тычыцца выбараў, так званых выбараў 25 лютага 2024 года, што сюрпрызаў ніякіх чакаць не варта? Што сітуацыя... Думаю, што нема для гэтага перадумоваў. Лукашенко заўсёды падтасуе. Як бы ты не прагаласаваў, усё роўна гэта будзе падтасавана. Роля палаткі, яна мінімізаваная. Гэта ўсе аднагалосна падымаюць рукі, як будзе загад з адміністрацыі Лукашэнкі. Рызыкаваць ісці на канфлікт і ісці ў турму сёння, гэта таксама нелагічна. Я думаю, што для нас зразумела, што гэтая кампанія пачалася выбарчая, але галоўныя падзеі гэта будуць звязаны, конечно, з выбарамі прэзідэнта. І вось тут нам, конечно, трэба мець свой падыход, сваю стратэгію дзеянняў. Я хацеў бы тут яшчэ дадаць, што у выпадку вайны, калі разгарыцца вайна, то все можа перакуліцца з галавы на ногі, і ці адбудуцца тыя выбары 25-го года ўвогуле.
Ну, гэта прычына з пункту гледжання заканадаўства, калі аб'яўляецца надзвычайная сітуацыя, увогуле адкласці абранне выбару, альбо калі Пуцін ставіць мэту такім чынам хутчэй інкарпараваць Беларусь, то тады зразумела, што выбары па іншых сцэнарах могуць праходзіць. Вы тут маеце рацыю. Рацыя. Ну, з майго пункту гледжання, ў Беларусі ў дадзены момант досыць безнадзейная сітуацыя. Перспектывы вайны, так, яшчэ мы размаўляем, там выбары, 25 год, пры такіх рэпрэсіях. Каб Захад паўплываў на гэтую сітуацыю, я назіраю імігранцкі крызіс і такая колькасць палітвязняў, нават чыгуначнае спалучэнне гэта не перакрылі на польска-беларускай мяжы. Як вы лічыце, мы маем нейкія шансы, каб Беларусь увогуле не пераўтварылася ў выпаленую зямлю? Ну, я аптыміст по характару, і мне ўсё дае веру у дзеля таго, каб працаваць і весці барацьбу далей, не здавацца ні ў якім разе. Гісторыя неаднойчы нам преподносіла адпаведныя урокі, і досвед паказвае, што нішто не з'яўляецца стабільным. І якой дрэннай бы справай увогуле не была вайна, падзеі вайны, гэта жыцці людзей, якіх забіваюць агрэсары, але вайна стварае таксама і дадатковыя магчымасці. Бо хутчэй я баяўся бы стабільнасці, такой вось загніваючай стабільнасці, стагнацыі, лепш сказаць так, не стабільнасці, а стагнацыі, якая бы акутала бы Беларусь. І вось гэта сітуацыя Лукашенко можа жыць колькі заўгодна. А вось калі дэстабілізаваць яго сітуацыю, вось гэта можа ствараць для нас варыянты дзеянняў. Канешне, яны залежаць ад палітыкі Захаду ў адносінах да Украіны. Аб падтрымцы Украіне і менавіта не спрыяння таму, каб заключыць нейкае там перамір'е, але ўсё ж таки дасягнуць галоўнай мэты перамогі Украіны ў гэтай вайне. Гэта фактор, які безумоўна ўплывае на нашу сітуацыю, але не абавязкова ён гарантуе нам незалежнасць. Я таксама тут не ідэаліст, бо разменнай картай у гэтай сітуацыі можа стаць менавіта тэрыторыя Беларусі. Каб засалодзіць жаданні Пуціна, Беларусь можа быць аддадзена ў інтарэсах Расійскай Федэрацыі. Тут залежыць менавіта ад нас, ад нашых інстытутаў, якія створаны, і ад прэзідэнта электа, і ад аб'яднанага пераходнага кабінета, і ад Коордынацыйнай рады, увогуле ад усяго дэмакратычнага руху, наколькі мы будзем моцнымі, сільнымі у аб'яднанні хаця ж бы у гэтай галоўнай мэце. Адстаяць незалежнасць нашай краіны. Раз, каб на міжнароднай павестцы падчас перамоваў аб міры беларуская тэматыка была прадстаўлена намі, і таксама моцным голасам наших заходніх стратэгічных партнёраў, якія павінны стаяць на гэтай пазіцыі. І мы дабіваемся такіх гарантый. Я думаю, што нам вельмі важна зараз атрымаць палітычныя гаранты з боку Еўрапейскага Саюза, Злучаных Штатаў Амерыкі, што яны гарантуюць безумоўную падыход аб тым, што Беларусь захавае сваю незалежнасць, суверэннасць, што яна не будзе аддадзена ў інтарэсах Расійскай Федэрацыі. Ёсць, конечно, фактор фізіялогіі, які таксама працуе. Ёсць фактор, зноў-такі, ціску на рэжым. Таму мы, напрыклад, лічым важным працаваць у адносінах да гэтага саюзнай дзяржавы, якую пабудаваў Лукашенко і Пуцін. Давайте быць рэалістамі, пабудаваў гэта Лукашенко, а Пуцін гэта падхапіў, зараз выкарыстоўвае дзеля таго, каб знішчыць наш суверэнітэт і незалежнасць. І вось калі абвяшчаецца ваенным злачынцам таксама і Лукашенко, і кіраўніцтва саюзнай дзяржавы з'яўляюцца падазраваемымі ў ваенных злачынствах, калі ўводзяцца санкцыі супраць саюзнай дзяржавы, калі ўводзяцца персанальныя санкцыі на супрацоўнікаў апарата саюзнай дзяржавы, калі мы робім гэтую структуру таксічнай, мы выбіваем яе з пункту гледжання ўспрыняцця ў беларускім грамадстве. Для нас гэта таксама вельмі важна. Далей. Вельмі часта я чую такі тэзіс. Ну, паглядзіце, Лукашенко ўсё ж такі гарант незалежнасці, і суверэнітэту краіны. Гэты тэзіс з'явіўся, калі я быў амбасадарам у 2015 годзе з вуснаў міністра замежных спраў Владимира Макея. І ён праводзіўся метадычна, сістэмна на ўсіх двухбаковых і шматбаковых
перамовах з амерыканскімі партнёрамі і з еўрапейскім саюзам. І гэты тэзіс вярнуўся сёння зноў. Захаду, конечно, больш цікава мець стабільнасць, такую, ну, нестабільнасць, як можна, стагнацыю ў Беларусі, чым дэстабілізаваць гэту сітуацыю. І тут вось мы з вами маем з гэтым дачыненне. Чаму не ўводзяцца моцныя санкцыі? Чаму ўсе пакеты ляжаць на сталах наших партнёраў? Чаму не абмяркоўваюць чарговыя пакеты супраць Расіі, но не абмяркоўваюць аб ролі Лукашенко ў абыходзе гэтых санкцый? Чаму, калі ўжо ў міжнародным крымінальным суде знаходзяцца ўсе матэрыялы па ўкраінскай справе, не выдаецца ордер на арышт Лукашэнкі? Чаму, напрыклад, не падаецца матэрыялы па злачынствах супраць чалавечнасці, 136 тысяч ахвяраў, што мы сабралі інфармацыю? Хаця тут дастаткова толькі даслаць вербальную ноту, і справа будзе пачата ў Газе. Гэта ўсё стратэгічныя рашэнні. Таму падчас апошняй сустрэчы у адным уплывовым міжнародным аналітычным інстытуце я сказаў: можа, хопіць нам сустракацца і дыскутаваць. Трэба, першая, стратэгія, і трэба канкрэтныя дзеянні. Раз, два, тры. І вось тады мы можам далей сустракацца і дыскутаваць. А так мы дыскутуем аб адным і тым жа. Перманент, а рашэнні-то не прымаюцца. Вы проста іх не хочаце прымаць. Ну, тады трэба прызнацца ў гэтым, што не хочаце. Но вы так деликатно, як дыпламат, акрэслілі праблему. Я думаю, раз ужо там ёсць планы пасылаць да беларускіх межаў 300 тысяч салдатаў НАТО, то я думаю, что вот эта вот нерашучая палітыка там пэўных заходніх краінаў, заходніх палітычных элітаў у дачыненні да Беларусі, няўвага, ну то хутка все зразумеюць, что такое беларускі балкон, і сапраўды будуць надаваць належную ўвагу такому важнаму стратэгічнаму месцу, як Беларусь, і што увогуле столькі фактараў маецца, любы фактор можа сыграць, і все можа да лепшага змяніцца ў Беларусі. А вось гэтая сітуацыя нестабільная, но яна дае свае вокны магчымасцяў. Таму застаецца толькі спадзявацца, што нешта сыграе, і все-таки ў выпаленую зямлю Беларусь не пераўтворыцца. Разумееце, калі не адбудзецца пакаранне ў адносінах да Лукашэнкі за ўсе злачынствы, якія ён здзейсніў на працягу 30 гадоў, мы павінны не забываць і пра зніклых беларусаў, і што ён рабіў з беларускім народам, то тады гэта будзе здрада беларускаму народу з боку нашых партнёраў заходніх. Бо як пазней можна зматываваць беларускі народ весці барацьбу за дэмакратыю, калі гэтая барацьба за дэмакратыю прыводзіць да таго, што тысячы людзей сажаюць у турмы, што яны паміраюць у турмах, што ў іх стреляюць, забіваюць, сотні тысяч вымушаны з'язджаць з краіны, мільёны знаходзяцца пад рэпрэсіямі, і пазней сказаць: выйдзеце, беларусы, весці барацьбу за дэмакратыю. А што такое дэмакратыя? Дэмакратыя, якая не можа скарыстацца з міжнароднага права, з інструментаў, якія ёсць у вашых руках, факты, доказы, матэрыялы, якія ўжо падрыхтаваны, сабраны. Ну так пра што мы тады кажам? У што верыць тады беларусам? Я ўсё ж таки веру, што дэмакратыя гэта эфектыўны інструмент, што нашы партнёры заходнія скарыстаюць з гэтых інструментаў. Ну я зраблю ўсё дзеля таго, каб не спыніцца на гэтым, і на кожнай сустрэчы буду гэтую тэму падымаць. Я дзякую Паўлу Латушку за ўдзел у гэтай перадачы. Дзякую вам, спадар Павел. Дзякую вам. Я спадзяюся, што кожны чалавек зробіць свае высновы, паслухаўшы дасведчанага чалавека. І далей на рацыі мы будзем гутарыць пра тэндэнцыі, якія тычацца Беларусі. Да сустрэчы.